Прывітанне! Добры вечар усім тым, хто глядзіць бадай адну з самых папулярных праграм беларускай тэлерадыёкампаніі, праграму «Рок-архіў». Мы спадзяемся, што вам, паважанае метал энд хард-рок спадарства, спадабаліся нашы прадыдучыя перадачы. І таму сёння тут, у гэтай студыі, для вас зноў працуе Владзімир Антипович ды аўтар праграмы і вядучы Уладзімир Зайченко. Прывітанне ўсім рокерам і металістам. Сегодня наша программа упершыню выходит в эфир у новой редакции, и мы віншуем всех прихильников хард и метал рока с этой подзеей. Сегодня, як и завжди, мы расскажем вам о новых героях хард метала сучасности. Адна з самых вядомых рок-н-рольных каманд у сусветнасці, монстраў класічнага рок-н-ролу, назву якой вы можете прачытаць на плотах, пад'ездах, у кватэрах, нават на сценках, назва якой знаходзіцца ўвесь час з вами, таму што гэтая назва пераводзіцца як пераменны пастаянны ток AC/DC. Це як з вялікай любов'ю гавораць у нашым народзе АС Маланка ДС. Ва ўсіх афіцыйных рок-дадзеных, рок-крыніцах ды рок-энцыклапедыях гаворыцца, што нібыта група AC/DC чыста аўстралійская, але гэта не так. Бо сям'я Янгаў пераехала з горада Глазга, што знаходзіцца ў Шатландыі, у Аўстралію толькі тады, калі Малькольму Янгу было 8 год, а Ангусу Янгу, малодшаму брату, 5 год. І вось на першым альбоме под назвай High Voltage, высокая напруга, это круто, было надрукаванае пісьмо дырэктара школы бацькам Янгаў, містера Лемінгтона. Усе настаўнікі прыходзяць з жальбамі на недрукаваную лаянку, ды непрыстойныя жэсты вашых сыноў. Малькольм усім абрыць сваім беспрастынным гудзеннем, на занятках ён сачыняе пахабныя вершы, Ангус пастаянна есць шакаладныя цукеркі, форма яго ў брудзе, каленкі сінелыя. Калі ласка, пагаварыце са сваімі сынамі. Смерць Бона Скотта выклікала цэлую хвалю усялякіх думак і плётак. Газеты нават пісалі, што Бон нібыта алкаголік і нават самы сапраўдны наркаман. Але газеты памыляліся, гэта былі ўсяго лишь простыя плёткі. Таму, як прызналіся самі удзельнікі гурта, Бон ані разу не падвёў каманду за ўвесь 1979 год, калі здарылася гэтая смерць, а канцэртаў яны далі больш як за 250. Зараз мы расскажем вам усю правду об смерти легендарного вокалиста AC/DC Бона Скотта. Гэта няшчасце адбылася 19 лютага 1980 году. У Лондоне, калі музыкі працавалі над новым альбомам, Бон паехаў са сваім сябрам адпачнуць у клубе Music Machine. Музычная машына. Гэта быў стары тэатр, дзе трэці і чацвёрты ярусы зачынены. На балконе працаваў бар са спіртнымі напоямі, а ўнізе выступалі рок-гурты. Скотт прабыў там да 3 гадзін ночы, рэгулярна робячы падыходы да баравай стойкі. Па сведках сябра Бона апошні выпіў 7 двайных порцыяў віскі. Адна порцыя 24 грамы. 7 двайных гэта 336 грам. Па нашых мерках гэта ўсяго амаль што адна добрая шклянка плюс яшчэ меней паловы ж яе. Але гэтага хапіла. Скотт заснуў у машыне ў нязручнай позе, на спіне. У ноч яму стала кепска, і ён проста заглынуўся. Смерць прыйшла ў выніку механічнай афіксіі. Сябар знайшоў яго ў машыне ў наступны дзень, кінуўся ў шпіталь, але было ўжо позна. Only for you in this evening the Rock Archives AC/DC special program.
Пасля выхаду Back in Black назад у чорныя група адправілася на грандыёзнае 10-месячнае турне па ЗША і Еўропе. Іх фэны плацілі вялікія грошы, каб паглядзець на гэта відовішча, як спявае новы вакаліст, ці як гутарыць са сваёй гітары маленькі шкаляр Ангус Янг. Апрануты ў свой школьны строй, ён стварыў моцны кантраст паміж сваім нявідным выглядам і рыкаючай гітарай. Магчыма, гэта нават унікальная з'ява ў рок-н-роле, хоць сам Ангус сарамліва заяўляе: «Я ніколі не разглядаў сябе як шоумена, я рабіў толькі тое, што ў мяне ў душы. Ідэя шкаляра-гітарыста з'явілася ў раннім узросце, калі я граў у складзе старэйшых хлапцоў у школьных гуртах у Аўстраліі. Ім гэта вельмі падабалася. Яны ўсім гаварылі: прыходзьце паглядзець на нашу маленькую гітарную зорку». Ну а зараз у AC/DC ўсё звычайна. Відовішчы, прадстаўленні, канцэрты, зноў канцэрты, пласцінкі, відовішчы, пласцінкі, пласцінкі, канцэрты, прадстаўленні і гэтак далей. Карацей, наши шкаляры-трансформаторы працуюць за всю мазуту, як тыя мухі. Толькі замест бруду яны оставляют пасля сябе добрый настрой хулиганского рок-н-рола. Ну вось. Who is Who — гэта ёсць такі ў Англіі даведнік, дзе друкуюцца адрасы ды тэлефоны самых важных персон, якія займаюць вельмі высокія пасты. Але гэты даведнік можа змяняцца, таму што персоны змяняюцца, вы бачыце, перастаноўкі ў урадзе і гэтак далей. За 19 год свайго існавання AC/DC зрабілі ўсяго ж толькі 3 замены. У 78 годзе басіст Кліф Уільямс, прабачце, змяніў Марка Эванса, у 80-м Джонсон памершага Бона, і 5 год таму назад адбылася змена бубнара. У 1988 годзе на смену Філу Раду, які прабыў у AC/DC цалкам 10 год, за бубны сеў адзін з самых тэхнічных бубнароў сучаснага року — Крыс Слейд, які да гэтага выступаў 7 год у групе Manfred Mann Earth Band, зямны аркестр Мэнфреда Мэна, і некалькі год у Uriah Heep і The Perm фірма. Можна сказаць, што сваёй голай галавой ён карысна і выгодна дапоўніў яскравую галерэю персанажаў AC/DC: вечны шкаляр Ангус, прасцецкі рабацяга докер грузчык Джонсон, угалоўнік Малькольм, герой-каханец Кліф Уільямс і вось зараз лысая бесція Крыс Слейд. А паміж іншым для AC/DC не who is who, хто есть хто, а who made who, хто кого зрабіў. У 91 годзе AC/DC завіталі на аэрадром Тушина ў Москве, што ў Расіі. На канцэрт прыбыло амаль 500 000 гледачоў і 11 000 жаўнераў ды міліцыянтаў. Хоць наўряд ці AC/DC зрабілі на нас такія вялікія грошы. The Rock Archives program, especially for you tonight. Ну вось, і ўсё, мы развітаемся з вами, бо сёння для вас працавалі Владимир Антипович, Владимир Зайченко, і мы развітваемся з AC/DC. Дзякую всем тым, кто был сегодня с нами у телеэкранов. Сустракаемся праз месяц у новой программе «Рок-архив». Пока!